Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры навіны дня. Анастасія Русецкая. Запрашаю. У Гомельскай вобласці пачаўся чарговы этап праверкі тэрытарыяльнай абароны. Праверка праводзіцца на фоне закліку МЗС Украіны да ўладаў Беларусі адвесці войскі ад паўднёвай мяжы. Ведомства са спасылкай на украінскую выведку паведаміла, што пад выглядам вучэнняў узброеныя сілы нашай краіны сканцэнтравалі на Гомельшчыне тэхніку і вайскоўцаў, а таксама наёмнікаў былой групоўкі Вагнера. У Цэнтры супрацьдзеяння дэзінфармацыі пры Радзе нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны назвалі пагрозы наступу з Беларусі выключна інфармацыйнымі. У сваю чаргу ва ўкраінскай памежнай службе зазначылі, што на беларускім баку у непасрэднай блізкасці ад мяжы яны не назіраюць ні перасоўвання тэхнікі, ні асабовага складу. У сярэдзіне ліпеня Лукашенка загадаў адвесці войскі з паўднёвай мяжы, якія сцягнуў туды нібыта ў адказ на эскалацыю сітуацыі з боку Кіева. Сваё рашэнне узурпатар патлумачыў тым, што вайскоўцы пераадолелі сітуацыю, цытата, дыпламатычнай мовай. Аднак крамлёўскія прапагандысты назвалі такія дзеянні Лукашэнкі здрадаю, бо украінскія войскі з паўночных рубяжоў у тым ліку задзейнічалі для наступу ў Курскай вобласці. Пасля такіх заяваў з боку Расіі Лукашенка заявіў, што над Беларусю збілі украінскія дроны і абвінаваціў Кіеў у парушэнні паветранай прасторы. Пасля загадаў вярнуць адведзеныя войскі на паўднёвыя рубяжы, хаця украінскі бок тады не зафіксаваў павелічэнне тэхнікі і асабовага складу на беларускай мяжы. Расія зладзіла масавы абстрэл Украіны. Расійскія войскі скарысталі розныя віды ўзбраення. Беспілотнікі, крылатыя ракеты і кінжалы. Выбухі прагучалі ў Кіеве, Адэсе, Харкаве, Львове. Паводле прэм'ер-міністра краіны Дзяніса Шмыгаля ў выніку атакі пацярпелі 15 вобласцяў Украіны. Вядома пра загінулых і параненых. Асноўнаю мэтаю расійскіх войскаў чарговы раз стала энергетычная сістэма Украіны. Пашкоджаныя аб'екты інфраструктуры ў розных раёнах. У сувязі з гэтым Укрэнерга тэрмінова ўвяла рэжым экстранных адключэнняў энергіі. Але ўсюды, дзе адключаная электрычнасць, аднаўленчыя працы ўжо вядуцца. Рамонтныя брыгады будуць працаваць дзень і ноч. Электрычнасць вернем. Без святла і вады засталіся і некаторыя раёны Кіева, а значная колькасць жыхароў сталіцы вымушаная была хавацца ад авіяудараў у метро. Праз масавую паветраную атаку Украіны сваю авіяцыю паветра ўзняла Польшча. 3 дроны камікадзе тыпу «Шахет» маглі зноў заляцець у Беларусь. Паводле украінскага тэлеграм-каналу «Е-Радар» беспілотнікі парушылі паветраную прастору нашай краіны ўначы і былі ў раёне Брагінскага і Лоеўскага раёнаў. У сваю чаргу тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» паведаміў, што ўначы ўзброеныя сілы Беларусі не ўзнімалі авіяцыю. Аднак ад 9 раніцы на поўдзень нашай краіны вылецелі верталёт з мачулішчаў і знішчальнік з Баранавічоў. Менская абласная арганізацыя Беларускага саюза жанчын сабрала гуманітарны груз у Курскую вобласць Расіі. Калону цяжкавікоў з дапамогаю адправяць туды 29 жніўня. З Беларусі ў Расію паедуць харчовыя і гігіенічныя наборы, памперсы і пасцельная бялізна. У Менскім аблвыканкаме адзначылі, што дапамогу збіралі ва ўсіх раёнах. Яна прызначаная расейцам, эвакуяваным з памежных тэрыторыяў Курскай вобласці, занятых украінскімі войскамі. Сталі вядомыя асобы яшчэ 3 палітвязняў, якіх вызвалілі праз памілаванне. Іх паказалі ў прапагандысцкім праекце на тэлеканале ОНТ. Гэтак на волю выйшлі Гамяльчук Александр Галуза і лекар з Берасця Олег Зыкун, затрыманыя летась. А таксама Руслан Красаў, які заставаўся за кратамі з верасня 2022 года. Праваабаронцам вядома аб 22 палітвязнях, вызваленых праз памілаванне. Апублічаныя імёны 15 з іх, указ аб памілаванні 30 асобаў, асуджаных за злачынствы. Гэтак званы пратэставай скіраванасці Лукашенка падпісаў 16 жніўня. Некаторыя з гэтых людзей маюць сур'ёзныя захворванні. Акцыі ў падтрымку беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта, якому пагражае экстрадыцыя з Сербіі ў Беларусь, прайшлі напярэдадні ў розных еўрапейскіх гарадах. У Варшаве на пікет каля сербскай амбасады сабраліся каля 80 чалавек. Беларусы, якія прыйшлі на акцыю ў польскай сталіцы, імкнуліся прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці да справы Андрэя Гнёта. Дэманстранты пратэставалі супраць экстрадыцыі рэжысёра ў Беларусі, патрабавалі неадкладна яго вызваліць. Пастанову аб выдачы Гнёта Менску Вярхоўны суд Белграда ухваліў у канцы траўня. Заўтра, 27 жніўня, апеляцыйны суд Сербіі разгледзіць скаргу на гэта рашэнне. Латвія ўзмацніла кантроль беларускіх і расійскіх тавараў на мяжы.
Паводле мясцовых медыа, больш жорсткія праверкі харчовая ветэрынарная служба краіны ладзіць, каб абмежаваць рызыкі для здароўя людзей і жывёлы, а ў выпадку генетычна мадыфікаваных арганізмаў і для навакольнага асяроддзя. Харчовая ветэрынарная інспекцыя Латвіі прыняла такое рашэнне на падставе ацэнкі вынікаў кантролю ў перыяд з 1 красавіка да 31 ліпеня. Адмыслоўцы азначаюць, што ім дагэтуль паступаюць партыі харчоў і кармоў з Беларусі і Расіі, бясшкоднасць якіх выклікае трывогу, асабліва на пачатку новага сезону збору ўраджаю. Латвія працягне ўзмоцнены кантроль беларускіх і расійскіх тавараў да 23 лютага 2025 года. Пракуратура Парыжу сёння выступіць з заяваю адносна справы заснавальніка тэлеграму Паўла Дурава. Бізнесовец пакуль застаецца пад вартаю. Напярэдадні французскі суд працягнуў тэрмін ягонага затрымання яшчэ на 48 гадзінаў. Паўла Дурава затрымалі ў аэрапорце Ле Бурже каля Парыжу пасля прылёту з Азербайджану 24 жніўня. Паводле медыа, бізнесоўца падазраюць у датычнасці да гандлю наркотыкамі, прапаганды тэрарызму і злачынства супраць дзяцей. Таксама Дураву маюць намер інкрымінаваць адсутнасць захадаў для спынення злачыннага выкарыстання тэлеграму. Яму можа пагражаць да 20 гадоў турмы. Каманда тэлеграму зрабіла заяву, у якой падкрэсліла, што месенджер падпарадкоўваецца законам еўразвязу. Ізраіль і Хамас не дасягнулі пагаднення аб спыненні агню ў сектары Газа. Пра гэта паведамляе Reuters са спасылкай на крыніцы ў егіпецкіх службах, знаёмыя з ходам перамоваў у Каіры. Паводле інфармацыі агенцтва, бакі не пагадзіліся на шэраг кампрамісаў, прапанаваных пасярэднікамі. Разам з тым, крыніца Reuters з ЗША назвала перамовы канструктыўнымі. Перамовы працягнуцца, яны будуць весціся ў межах працоўных групаў, якія застануцца ў Каіры. У Менску на гэтым тыдні пачнуць рэканструкцыю аўтобуснага вакзалу «Усходні». Вакзал не выкарыстоўваецца больш за 8 гадоў. На яго месцы мае з'явіцца цэнтр тэхнічнай творчасці дзяцей і моладзі. Пра гэта выданню «Мінск новасці» паведаміў намеснік старшыні камітэту адукацыі Менгарвыканкаму Глеб Лаўрыновіч. Паводле Лаўрыновіча, для сталіцы гэта будзе грандыёзны праект і першы цэнтр такога высокага ўзроўню. Увесці ў эксплуатацыю цэнтр тэхнічнай творчасці плануюць у наступным годзе. Прымаць пасажыраў вакзал «Усходні» перастаў у сярэдзіне 2016 года. Прычынай назвалі недастатковую загружанасць аўтавакзалу «Цэнтральны». Спаборніцтвы па бегу сярод коргі прайшлі ў Вільні. Пазмагацца за званне самага спрытнага ў літоўскай сталіцы сабраліся каля 100 сабак гэтай пароды з краінаў Балтыі і Польшчы. Сёлета спаборніцтвы прайшлі ўжо трэці раз. І акрамя забегу на 50 метраў коргі паказалі сябе ў адзіночным спрынце і ў конкурсе касцюмаў. Без каментара. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю каментаваць і ставіць упадабанні, калі для вас гэта бяспечна. Матэрыялы ж нашых журналістаў таксама можна чытаць на нашым сайце. Ён ізноў даступны па старым адрасе belsat.eu. У мяне ж на гэтым усё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Падрабязней пра навіны і падзеі дня у аб'ектыве.